Гэта не кадры чарговага блокбастера. На аматарскай здымцы, якая зроблена з прыватнага квадракоптера, гектары зямлі ахоплены агнём і густым дымам. Пакуль амаль увесь сусвет палаў ад пандэміі каранавіруса, Піншчына ў минулыя выхадныя шугала ад самага сапраўднага агню, а горад задыхаўся ад едкага змогу. На сегодняшний момент зарегистрировано 43 возгорания палов сухой травы, растительности и леса. Это вот с начала года. А если сравнивать цифры прошлого года, то всего за 2019 год было 32 выезда на горение сухой травы и растительности. Пачаліся пажары яшчэ ў пятніцу. У агні апынуліся не толькі тэрыторыі блізкія да гораду, але і аддаленыя ад райцэнтра Хойна і Беражцы. Площадь была очень большая, в районе 1,5 гектара. Горение было одного очага и второго тоже 1 гектар. Выезжало 4 боевых расчета туда на тушение. Плюс привлечена была техника хозяйства ОАО «Плещица». И добровольцы тоже нам помогали в тушении. Ликвидировано это горение было только 28 числа в 2 часа и, соответственно, в 4 часа ночи. Сапраўдным жа выклікам для мясцовых выратавальнікаў стала нядзеля. Пажары, якія ахапілі гектары зямлі, адбыліся ў Жытнавічах, Гальцах, Дамашыцах, Чухава і Плошчава. Гарэла і побач з Пінскам. Пакуль спецыялісты падлічваюць выпаленыя тэрыторыі і нанесеныя страты, мясцовыя абаронцы навакольнага асяроддзя заклікаюць усіх адмовіцца ад небяспечнай і шкоднай звычкі – паліць сухую расліннасць. І нагадваюць, гэта катэгарычна забаронена законам. При травяных пожарах снижается плодородие почв, объединяется видовой состав растительного и животного мира. Погибают как и грызуны, так и животные и птицы. Виновных лиц установить тяжело, так как все это в дикой природе в основном происходит. Ежегодно около 10% лесных пожаров они образовываются именно из запалов. Калі ж злоўмыснікі будуць устаноўлены, то згодна з кодэксам аб адміністрацыйных парушэннях і можа пагражаць штраф до 1000 рублёў. Мінімальная ж сума пакарання 255 рублёў. Тацяна Будгусім, Дзяна Мішчук, Александр Дзячэнка, Васіль Пашалюк, тэлерадыёкампанія «Брэст».